Zapraszam всех детей сюда вперед. Всех, чтобы быть близко Иисуса. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami.
Узрадуемся усе ў Пану у дзень урачыстасці ўсіх святых. Іх святу радуюцца анёлы і разам з імі праслаўляюць Сына Божага. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу ва ўрачыстасць усіх святых. Сённяшні дзень нам прыпамінае пра нашу, скажам, будучыню, пра тое месца, куды кожны з нас імкнецца дасягнуць жыцця вечнага, раю, збаўлення. Сённяшні дзень таксама дае нам такія тэмы для разважання, як святасць, мая асабістая святасць. Ці прагну я гэтай святасці, ці крочу я шляхам да збаўлення. З гэтымі думкамі распачынаем гэтую нашу малітоўную сустрэчу, падчас якой малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлых сям'і Бурбліс, для Фелікса і Леанарды. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Jezu Chryste,
які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. О, тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Єсу Христе, Духом Святим подимається. Молимся. Усемогутный вечный Боже, мы с радостью прославляем заслуги всех святых Твоих у сённяшней урочистости. Просим Тебе, как молитвы такой великой колькости заступников, принесли нам Твое пробачение и ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владари у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Апокаліпсиса. Я, Ян, бачив другого анёла, який сиходив з усходу сонця і мав початку Бога живого. І ускликнув він гучним голосом до 4 анёлів, яким було дадено учинити зло землі і мору, кажучи: не чиніться зло ні землі, ні мору, ні древам, покуль ми не поставимо печатку слугам Бога нашого на чолах їхніх. Я почув лічбу позначених печаткою. 144 тисячі позначених печаткою з усіх племёнаў синов Ізраїля. Після гэтага я убачив великий натовп, якого ніхто не мог полічити, з усіх народів, племёнаў, родов і моваў, які стояли перед троном і ягнем, апранутые у белое одеяние и с пальмовыми галинками в руках своих. І яны кричали гучным голосом, кажучи: «Збавлення от Бога нашого, який сидить на троне, і от ягняці». І всі анёлы стояли вокруг трона, і старейших, і 4 живёлов. І упали яны на твари свої перед троном, і поклонились Богу, кажучи: «Амен». Благословление и слово, и мудрость, и подяка, и пошана, и сила, и моц Богу нашему на веки веков. Амен. И один со старейших звернувся до меня, кажучи: «Хто это, апранутые у белые шаты, и откуль яны походять?» Я сказал ему: «Мой пане, ты ведаешь». И он отказал мне: «Гэта тыя, хто пришел з великого утиску, и обмыл одеяние свое, и выбелил его у крови ягняти». Это Слово Божие. Гэта народ верный, які шукає Пана. Гэта народ верный, які шукає Пана. Пану належить земля і все, що на ёй, сусвіт і все, що живе у ім. Бо ён заснаваў яго на морах і на реках
руках умацаваў яго. Гэта народ верны, які шукае Пана. Хто зайдзе на гару Пана, і хто стане на святым месцы ягоным, той, у каго рукі без вины і чистае серце, хто не схиляў души на марнасці. Гэта народ верны, які шукае Пана. Ён трымае благаслаўленне ад Пана і ўзнагароду ад Бога свайго збаўцы. Вось пакаленне тых, хто яго шукае, хто шукае аблічча Твайго, Бог Якуба. Гэта народ верны, які шукае Пана. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, бачыце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі называцца дзецьмі Божымі. І мы імі з'яўляемся, таму свет не ведае нас, што не ведае яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не адкрылася, чым будзем. Ведаем, што калі адкрыецца, мы будзем падобныя да яго, таму што ўбачым яго такім, якім ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на яго, робіць сябе беззаганным. Ён ёсць беззаганны. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Придзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, кажа Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macwieja. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару, а калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя. І адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць спазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва з-за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как ваши дела? Каникулы начались, да? Что на каникулах будем делать? Отдыхать, читать, кто еще что будет?
играть. А что еще будем? Кушать, спать, бабушки. Еще подгонять какие-то уроки. Ну, надо подгонять уроки, надо учиться. Но, наверное, на каникулах не забудем и про кого? Про Иисуса. Про Иисуса. Супер. Начались каникулы, але не глядя на каникулы, мы приходим сегодня с вами в костел, на святую мшу, до Иисуса, на эту встречу, да? Хорошо. Видим сегодня среди нас необычных людей. Кого еще мы видим необычных? Марию. Марию. Кого еще бачим? Кто у нас еще есть? Так. Иисус. Пан Иисус, да, он есть, мы до него сегодня пришли. Видим сегодня среди нас людей в костюмах, да? Да? Кто это такие? Святые. Святые, правильно. Сегодня праздник всех святых. Сегодня мы вспоминаем всех святых. Поэтому всех вас, ваших родителей, дедушек и бабушек, всех, кто сегодня пришел на мшу, и не только, всех с именинами. Всех сегодня праздник. С праздничком. Но на протяжении всего года мы вспоминаем определенных святых, да? В определенный день вспоминаем определенного святого и, скажем, празднуем именины, праздник этого святого, а мы носим имена кого? Святых, которые уже на небесах. Нам при крещении родители дали имена уже святых. Поэтому сегодня, когда мы вспоминаем всех святых, сегодня логически именины всех нас. Но сегодня тут мой помощник что-то мне принес, подал. Тут такая у меня есть сумочка. Сейчас с вами поиграем. В этой сумочке лежит 3 пакета. В этих 3 пакетах что-то лежит. В одном лежит паук. Во втором дохлая мышь. А в третьем что-то очень полезное, что-то очень интересное, что-то каждому вас понадобится. 3 человека отважных есть? Ну, давайте 3. Раз будет, 2 будешь, ну и давай ты. 3. Хорошо. Выходите наверх, но вы должны вот этот пакетик найти на ощупь. Смотреть нельзя. Ну, давайте. Руки забросили в этот пакет. Ну, ищем. Вытяну первый пакет. Ну, давай на ощупь. Нет, смотреть нельзя. На ощупь что там? Нет. Хорошие. Точно не пауки, не крысы. Ну, давайте, второй человек. Не открывай пока. Держи. Ну, что здесь на ощупь? Даже не знаю. Не знаю. Ну, держи. И третий. Ну, пощупай, что там? Мышь? Это какая-то дудочка. Ну, хорошо. Теперь открываем. Что там? Гуашь. А, это карандаши. Карандаши. Пакетики вернем. Это вам маленькие призы за участие. Детки, вельми важно, сегодня вспоминаем святых, которые доверились Пану Богу. Доверились Пану Богу, наследовали Его и не проиграли, а стали святыми. Так само часом у нашем житті ми довіряємо світу, те, що нам говорять люди, а не довіряємо Богу. Але ведаем, що коли довіримося Богу на 100%, то ми що? Ми, скажем, не проиграем. Так само вы сегодня доверились мне, вот я сказал, что там паук 10 утек, мышь хиба жила тоже утекла 10, но их не мало. Так само я могу одно говорить, человек может, свет может говорить одно, але мы повинны слухать голос Божий. І святі, яких ми сьогодні вспоминаємо, вони менавіта слухали голос Божий і виконували Божию волю. І тому не проиграли, а выиграли это избавление, ласку избавления
і цяпер перабываюць у нябёсах. Цяпер, дзеткі, трошкі прысядзем, звярнуся да вашых бацькоў. Браты і сёстры, святыя – гэта тыя людзі, якія паміма, скажам, пэўнага страху ў сваім жыцці, засталіся вернымі. Вернымі Богу, бо слухалі Божае Слова і выконвалі яго ў сваім жыцці. Сёння у другім чытанні з паслання святого апостола Яна чулі такія словы: «Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя». Мы, кожны з нас, мы з'яўляемся дзецьмі Божымі, сябе такімі называем. І як я ўжо сказаў, што успамінаем святых, прыпадабняемся да святых, бярем з іх прыклад у наследаванні. Бярем з іх прыклад для таго, каб дайсці да канечнага, скажам, пункту збаўлення, да гэтай святасці, атрымаць гэту святасць. І таксама, напэўна, кожны з нас выбірае. Але што мы выбіраем? Быць дзецьмі Бога ці не? Што мы выбіраем, слухаць Бога ці слухаць свет? Слухаць тое, што нам гаворыць мода, Хэллоуін, калі сёння ноччу, а магчыма і вашыя дзеці ці ўнукі, прыпадабляліся да д'яблаў, малявалі на сваіх тварах, пераапраналіся ў невядома якія касцюмы, то мы дзеці Божыя, ці мы дзеці шатана? Мы наследуем святых, ці наследуем і прагнем у сваім жыцці зла? Пачуў ад адной мамы такое выказванне ў мінулым тыдні. Будуць канікулы, а не паедзем на могілкі, бо холадна будзе, дзіця змерзне. Дзіця змерзне. А як дзіця пойдзе вечарам цягацца ў масках, у касцюмах, то не змерзне? Не. Каго мы наследуем? Чые мы дзеці? Бога? То калі Бога, то пацвярджаем гэта ў сваім жыцці. Бо слухаем Бога і выконваем ягоную волю, каб менавіта праз гэтыя цяжкасці, можа, выпрабаванні, дасягнуць жыцця вечнага. Гэтыя цяжкасці, гэтыя умовы сёння ў Евангелі чулі. Убогія духам, засмучаныя, галодныя і прагнучыя, чыстыя сэрцам, міратворцы, каго пераследуюць за справядлівасць, каго зневажаюць і пераследуюць, каму зласловяць усяляк. Езус усіх называе шчаслівымі, бо валадарства, узнагарода будзе ў нябёсах. Каго мы наследуем? Менавіта сённяшні дзень з'яўляецца нам такім прыпамінам, што мы з'яўляемся дзецьмі Божымі, што мы павінны ісці да святасці, бо гэта нашае пакліканне. Кожнага з нас, прыйшоўшы сюды ў свет, маем адно агульнае пакліканне – святасць. Сабе і вам гэтага жадаю. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Стварыцеля неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і адзінага Бога, Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перед усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваным таксама за нас пры Понцкім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны,
и на третий день увоскрос паводле Писания, и узышел на небо, сидеть праворуч Айца, и зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Верую Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Да Бога, які з'являецца вечнай радасцю своих святых, узнесем с довером наши супольные просьбы. Молимся за Христовый костел, каб ён мог свободно выконваць свою миссию збаўлення. Цябе просим. Молимся за святого Айца, каб ён умацоўваў на зямлі Божае валадарства і заклікаў чалавецтва да захавання міру. Цябе просим. Молимся за ўсіх веруючых у Христа, каб евангельскія благословленні сталі мэтаю іх жыцця. Цябе просим. Молимся об ласцы, беатыфікацыі слуг Божых з нашай зямлі, каб яны былі да нас прыкладам імкнення да святасці. Цябе просим. Молимся за ўсіх памерлых, каб яны маглі вечна праслаўляць Бога ў нябесным валадарстве. Цябе просим. Молимся за нас, удзельнікаў святой літургіі, каб Христус, які прыходзіць да нас у Еўхарыстыі, падрыхтаваў нашыя сэрцы для прыняцця вечнай узнагароды. Цябе просим. Молимся об ласце жыцця вечнае для памерлых сям'і Бурбліс, для Фелікса і Леонарды. Цябе просим. Всемогутный милосердный Боже, Ты праз жыццё святых показаў сваю магутнасць і любоў. Выслухай нашыя малітвы і учыні, каб мы, умацаваныя іх заслугамі і заступніцтвам, былі далучаныя да хвалы збаўленых праз Христа Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахверу принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахверу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, нехай приємними будуть в Тобі дари, принесені на ушанування усіх святих, якія, як ми віримо, уже досягнули небесної слави. Ученика Пі допомога підтримала нас на шляху до збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Всемагутны Вечны Божа. Ты дазваляеш нам сёння ушановаць Твой святы горад, нябесны Єрусалем, нашу вечную айчыну, дзе няспынна спяваюць Табе гімн праслаўлення нашыя святыя браты і сёстры, якія умацоўваюць нас сваім заступніцтвам і прыкладам. Да яго, радуючыся хвале выбраных членаў касцёла, спяшаемся і мы, зямныя пілігрымы, якіх вядзе святло веры. Таму разам з усімі святымі і анёламі мы праслаўляем Цябе ў адзін голас, усклікаючы.
Сапраўды Божа, Ты святы краніцы усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть свою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвапаўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, яго дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Бурбліс Фелікса і Леонарду і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе з міласцю над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыі, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення і шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Тваё влада, Слава і моц і хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши,
але на віру костьола Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Пусть баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пане, я не варти, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Встречаемся вновь с прекрасным словом, словом любовь. И каждый день за ней летим, мечтам своим, о настоящей любви, увы, в целом мире не нашли. На наш вопрос один ответ: любви без Бога нет. Любовь Христа верна и чиста, она и ласкова, и нежна, одна
ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, с якими не просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Твои пальцы меня не любили дотыки. Меня не будили твои очи. Мною захоплялись твои уста. Мне так усмехались. Молимся. Бесконце Боже, у Твоих святых мы прославляем Тебе, бо Ты крыница усялякой святости. Ученика бы мы с допомогою Твоей ласки досягнули досконалой любови. И это Христичную спожитку пилигримов перейшли до вечной гостины в нашей небесной Отчине, праз Христа Пана нашего. Пане Jezu, праз заступництва Марии Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить, якое знаходится в небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы перажываем 31-ю звычайную нядзелю. Сёння ўрачыстасць усіх святых. Святы ружанец на гэтым тыдні будзем маліцца супольна, а інтэнцыя жывога ружанца на лістапад молімся за старэйшае пакаленне, таксама за ўсе установы, якія апекуюцца людзьмі пажылога ўзросту. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. Сёння ўрачыстасць усіх святых, парадак набажэнства ў нашым касцёле нядзельны, а гадзіне 17 яшчэ сёння адбудзецца святы ружанец з выпамінкамі, пасля нешпары за памерлых і святая імша а гадзіне 18:30. Вернікі, якія падчас актавы з 1 па 8 лістапада наведаюць могілкі, могуць атрымаць поўнае дараванне грахоў, поўны адпуст, дараванне Богам часовых караў на зямлі і ў чыстцы, якое можа быць ахвяравана толькі за памерлых. 2 лістапада успамін усіх памерлых вернікаў. Ушанаваўшы трыумф тых вернікаў, якія ўжо увайшлі на неба, касцёл успамінае усіх, хто ў чыстцы каецца за свае грахі. Каб ім дапамагчы, касцёл прадстаўляе Пану Богу малітвы і дараванне грахоў, атрыманае праз жывых, перш за ўсё праз ахвяру Хрыста, якая прысутнічае ў святой імшы. Парадак набажэнства наступны. У 8 раніцы святая імша, у 8:30 святы ружанец з выпамінкамі, святая імша злучаная з jutranю за памерлых. О 12 гадзіне святы ружанец з выпамінкамі і святая імша у капліцы святой Барбары на старых могілках, а пасля імшы працэсія з малітвай за памерлых. О 14 гадзіне святы ружанец з выпамінкамі і святая імша у Йотках каля крыжа, а пасля імшы працэсія з малітвай за памерлых на могілках. О 17 гадзіне у касцёле святы ружанец з выпамінкамі, пасля святая імша з нешпарамі за памерлых. На працягу актавы асаблівым чынам молімся за памерлых, каб добры Бог прыняў іх у сваё небеснае валадарства. У нашым касцёле да 8 лістапада уключна будуць ахвяраваныя святыя імшы з выпамінкамі ў інтэнцыі памерлых.
з раніцы о гадзіне 8:30 і ўвечары ад гадзіны 17, а ад 4 по 8 лістапада ад 17:30 вечарам. 8 лістапада ў нядзелю заканчэнне актавы ўрачыстасці ўсіх святых. Пасля імшы вячэрняй у касцёле адбудзецца працэсія з малітвай за памерлых. 4 лістапада успамін святого караля Барамея, біскупа. Гэта таксама дыцэзіяльны дзень малітваў за памерлых святароў. 6 лістапада, першая пятніца месяца, ушановуем на свяцейшае сэрца Пана Езуса. 7 лістапада, першая субота месяца, ушановуем беззаганнае сэрца Марыі. У гэты дзень распачынаем навенну перад урачыстасцю на свяцейшай Панны Марыі Вострабрамскай, Маці Божай міласэрнасці, галоўнай апякункі дыяцэзіі. До 16 лістапада, пасля вячэрняй святой імшы, пры алтары Маці Божай Вострабрамскай будзем маліцца, аддаючы ўсіх нас асаблівай апецы Маці Божай. 8 лістапада, у наступную нядзелю ахвяраванні, якія будуць збіраныя падчас святых імшаў, паводле распараджэння біскупа Александра Кашкевіча, будуць прызначаны на патрэбы будаўніцтва новых касцёлаў у нашай дыяцэзіі. Шчыра дзякуем усім, хто дапамагаў у прыбіранні могілак пры капліцы святой Барбары учора. У закрыстыі запісваем на святай імшы выпамінковыя за нашых памерлых. У закрысці таксама можна набыць знічы, якія запальваем на могілках, і календары на 2021 год на беларускай і польскай мовах. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. А на тыдзень працы і абавязкаў прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благасловіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. O zbawcza hostio, Прославляю, Боже, Тебя всем своим сердцем. О делах Твоих славных расскажу всему миру. Тобою тешусь и радоваться буду. Псальмы буду петь на Твою честь, о Всевышний, о Всевышний, о Всевышний, о Всевышний, о Всевышний, о Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Смотрите, приглашаем всех деток, которые переодетые, сюда выйти, хорошо? Запрошаем всех деток, у кого
есть какой-то костюм святого. Станьте вот сюда. Да, вперед, смотрите, какие у нас святые есть. Еще, да? Вы ходите сюда, чтобы на вас все посмотрели. Смотрите, отойдите, давайте отойдем все, чтобы видели. Смотрите, у нас есть сколько сегодня святых. Да? И сейчас давайте мы с вами посмотрим. У них спросим, что это за святые. Хорошо? Спросим? Да? Святая Маргарита. Да, смотрите, святая Маргарита, что ты нам о себе скажешь? Что ты нам о себе скажешь? Забыла? Дальше святая. Мария. Святая Мария. Знаете такую? Да, точно. Дальше следующая святая. Анна. Святая Анна. А святая Анна была кем? Монашкой не была. Мама Марии. Видите, молодцы. Святая Анна – это мама Марии. Дальше. Святая Мария. Святая Мария. Знаете такую? Точно. Святая Мария. Тоже Мария. Смотрите, как у нас много Марий. И Халена. Хелена, святая Хелена. Что-то скажешь нам о себе? Нет, точно. Смотрите, видите, какие святые, да? Пример для нас, что мы в нашей жизни должны стремиться к чему? К святости. Мы должны с вами стараться быть святыми. Это можно? Да. Только нужно что? Стараться, очень сильно хотеть. Нужно, чтобы у нас было огромное желание быть какими? Это можно? Что надо делать, чтобы быть святым? Первое. Молиться. Молиться. Все молимся? Молиться. Что еще надо делать, чтобы быть святыми? Верить у Бога. Все верим у Бога? Точно. Что еще? Делать хорошие учинки. Делать хорошие учинки. Делаем хорошие учинки? Точно. А вопрос? Но не всегда. Но не всегда. Да или нет? Не всегда. Мы стараемся, но не всегда у нас получается, да? Что еще надо делать, чтобы быть святыми? Виконувати Божию волю. Виконывать Божью волю. Заповеди Божии соблюдаем? Да. Всегда? Не всегда. Да, не всегда нам хочется виконувати Божьи заповеди. Смотрите, как много надо, чтобы быть святыми. И это, и это, и это. Это мало? Мало. Да, смотрите. Но мы будем стараться, да, стараться быть святыми, поэтому пускай сегодняшние наши святые, которые у нас есть, показывают нам пример. А мы будем с них брать пример и стараться в жизни быть какими? Святыми. Да? Хорошо. Поэтому нашим святым за то, что они старались, мы дадим им по вафельке, чтобы им жизнь была еще слаще. Святым хорошо в небе? А нам хорошо на земле? Не очень, да? Надо работать, надо учиться, иногда болеем, но все равно хорошо, правда? Сейчас каникулы, поэтому за время каникул набираемся сил, поэтому святые наши заслужили вафельку. Дадим им вафельку? Точно? Вы не будете обижаться? Не будете плакать? Хорошо, спасибо вам большое. Вафельку берем, да, держим вафельку. Наши святые получат вафельку. Ой, извиняюсь, я пропустила Марию. Да? Все. А давайте мы с вами еще, у нас есть такая одна песенка, которая говорит о святых. Помним ее? Як малый, так и великий может быть святым. Давайте хоть припев с вами споем, да? Докажем, что мы хотим быть какими? Вспоминайте, поем и показываем, да? И як малый, так и великий может быть святым. И толстенький, и худенький может быть святым. Як и я, так и ты может быть святым.
як и я, так и ты, может быть святым. Вы не ели сегодня утром ничего? Каши не ели? У мамы не покормила. Давайте, хоть не ели, но давайте еще громче. И як малый, так и великий может быть святым. И толстенький, и худенький может быть святым. Як и я, так и ты может быть святым. Як и я, так и ты может... Еще раз, последний. Як малый, так и крупный. И идем на неделю каникул, чтобы быть какими? Святыми. Поэтому тихенько сестра Анна там на входе дает образики за воскресенье. Хорошо, а? Молодчинки.